Вайсковыя вучэнні Арсус-Вілкас-2025 каля беларускай мяжы сталіся прычынаю масавай адмены рэйсаў паміж Беларусю і Літвою. На сёння найбуйнейшы літоўскі перавознік Еўралайнс адмяніў 20 з 26 запланаваных паездак. Гэта больш за 75% маршрутаў паміж краінамі. У тэлеграм-чатах нервовая атмасфера. Некаторыя пасажыры скардзяцца, што пра адмену рэйсу даведаліся за 2,5 гадзіны да адпраўлення. Это скотская контора. Испортили все настроение перед отпуском. Нет ей больше доверия. Я сегодня с 2 попутчиками до аэропорта добиралась. Как можно за 2 часа до отправления узнать из телеграмма об отмене рейса? Спасибо огромное людям этого чата. Я успела на самолет, иду на регистрацию. Еўралайнс абяцае вярнуць 100% цаны квітка пасажырам адмененых рэйсаў. Як быць тым, каму трэба паспець на самалёт ці вярнуцца дадому, у кампаніі не тлумачаць. Аднавіць перавоз абяцаюць не раней за 18 жніўня. З 14 жніўня дзяржаўны перавознік Менск-Транс таксама скасоўвае свае рэйсы. У афіцыйным паведамленні прычына сфармуляваная суха – адсутнасць дазвольных дакументаў. Калі рэйсы адновяцца, у кампаніі адказаць не гатовыя.